Ну што ж, вітаю, мае шаноўныя вас. Так, мы пачынаем стрым. Хуценька паўсюль ён запусціцца. Зараз толькі пачакаць трэба мне, боже. Ну так, бачу, ўжо Twitch ёсць, і пакуль што я не бачу. На Ютубе, а гук дзе? Зараз толькі пачакаць. Гуку не бачу на Ютубе, так. А мусіць быць, пакуль што я не бачу. На Ютубе, а гук хвілінку. Гуку не бачу на Ютубе, так. А мусіць быць, пакуль што я не бачу. Ось всё, выправіў. Гэта я сам сябе не чуў. Тра-да-дам. О, вітанашкі, олдскул. Вітанашкі, ты ўжо тут. Ты чакаў, гэта ты быў другі чалавек. Хто чакаў моей трансляцыі? Як твоя справа? Што цікавага адбываецца? Чаму ты не на вучобе, калі яны пачынаюць місюні? Так, мы працягваем. Мы там апынуліся ў доме. Незвычайна. Так, імправайст. Гэта маё? Ні халера не бачна тут. Завіруха пачалася зноўку. Не адпускае яна нас. Таму што я на караблі не зразумеў, а ну патлумач, гэта як? На якім ты караблі? Залутаем. Тканіна патрэбная. Тут яна не патрэбная. Ты кудысьці плывеш на адпачынак, ці што? А можа ты ў космасе дзе-небудзь? На касмічным караблі. Так, я ўсё паднёс, так, падняў, дакладней казаць. Што прыбяромся. Гэта ўсё смецце. Так. А гэта я магу сюды? Ось так, о. А чаму ты ляжаш? Чаму ты ляжаш, а не гэта... А не стаіш? Так, так, так. Так, усё, прыбраліся. Так, а пры гэтым у нас тут ёсць праблема, чамусьці я не магу адчыніць тую, ну няхай. Нейкі нямецкі колберг крейсер 3-го ўзроўню. Боже, ну ты мяне пужаеш. Аж шмарэць, якая завіруха моцная. Так, ну... Ежы ў нас, наколькі я памятаю, няма. О, бульба ёсць адна, і гэтая адна. То гэта давай мы з'емо. Пакуль будзем чакаць. У нас там 49. Ну, гэтага нам на 150 хопіць, дарэчы. Що ёсць кава, бульбы, гэтак далей. Віктор, вітам, чэсць. World of War. Вось яна што. Ты ў караблікі гуляеш зараз. А яно тут будзе. Так, ну, што мы тут будзем рабіць? Трэба будзе чакаць, пакуль гэтая завіруха скончыцца. Што мы можам? Шыпшыну прыгатаваць. Добра, падыходзіць 2 гадзіны. А я не ўпэўнены. Давай гадзіну паробім.
Такое сабе. Я, дарэчы, памятаеце, калі памятаеце, на мінулым стрыме вельмі захваляваўся праз тое, што я гэтую мапу не памятаю. Мы вось ішлі, карацей, я памятаў, што недзе там павінна быць пума, але праз тое, што мы увогуле ўпершыню на гэтай мапе з'явіліся, пума яшчэ не было. Вось, яна не рэснулася, яна з'явіцца тут праз 2 дні прыблізна. То бок 2 ночы трэба будзе тут пражыць. Валера, ты паглядзі. Толькі паглядзі на гэткае. Нас тут зачынілі. Так, калі так, давай пачакаем. Бачыце, ўжо сярэдзіна дня. Халера. Так, гэта ўсё выглядае кепска. Як на мяне. Можа легче паспаць? Можа яна так адпусціць нас, не? Кепска, калі нас яна тут замкне на сотні. Трэш. Не, я памятаю, што тут завірухі. Яны даволі часта. Так, вода канчаецца. Та бля, скончся. Ну, уже літаральны конец. Так. Падстава. Гэта падстава. Гульня сапсавала нам дзень. Зараз прыйдзецца паўночы проста сядзець вось так скіпаць. А потым лягаць толькі спаць. Лёха, вітанкі! Дарэчы, учора ты падпісаўся на мой канал, велічэзна табе за гэта дзякуй. Не ў сэнсе падпісаўся і зафолавіўся, а ў сэнсе таго, што падпіску аформіў. Дзякуй табе велічэзна. Ну, ты паглядзі на гэтае, ну. Трэш. Ужо прайшлі сотні. Разумееце, ўжо сотні прайшлі. Болей нават. Да. Як там у нас па часе? Яшчэ патрымаемся. Пачакаем, у карту пагуляем. Та ты шо? Там увогуле штосьці ўбачым ці не? Бляха, вось гэта гукі. Адшмырыць можна. Мінус 25, агульная тэмпература мінус 46 і ўплыў ветру мінус 22, то бок з суммаю у нас мінус 68 па адчуваннях. Вы разумееце, якое на дворе шыкоўнае? Мінус 68, каб ты усралася. Так, давай сюды. Эць, ось так. Попіць. Ну, можа... Не, гарбату потым. Давай спачатку гэтае вып'ем. Нашмат не хапіла, але на паўночы хопіць. Колькі тут да раніцы засталося. Гадзінак 6, падаецца, вось гатоваць. Так. Давай-ка. Лягаем спаць. Так, нема за што дзеля смайлікаў. Карысць, яна такая сабе адносная. Ты паглядзі, мы ўжо выспаліся, яшчэ толькі ранішні ранак. Так, ну што я вам скажу, нам? Бля,
гэта пры ўсім у нас тут яшчэ трэба ламаць мэблю. Навошта секіру, калі можна рукамі, каб зрабіць сабе вады. Это можно только секирой. Я не хочу секирой. Распалить в огонь. Так. Чакай, а у нас то увогуле штосьці ёсць з паліва. Один вугельчик. Так, і гэта ёсць. Добра. Ну, давай. Вугельчика мы не будем карыстаць, бо нам паходніка трэба нарабіць. А вось усялякія гэтыя рэчы. Драўніна. Так, 3 гадзінкі павінна хапіць. Сюды мы ставім кацялок, парам ваду. І сюды мы парам ваду. Так, зараз што мы зробім? Мы гарбаты сабе наробім. Вады наробім. Бо у нас, наколькі я разумею, і два кубкі засталася гарбата, яшчэ одна травяная. Што не вельмі добра. Пры гэтым ёсць 12 гэтых, цудоўна, што яны ёсць. Бульбу можна прыгатаваць, каб паесці. Вось гэтае, мабыць, мы і зробім сабе яшчэ. Пакуль будзем чакаць тут. Всё, так. Можна было б, дарэчы, гэта пакласці і высушыць. Ці мы будзем тут вяртацца? Я вось не зусім у гэтым упэўнены. Мабыць, усё ж такі хай яно ляжыць тут. Вось сюды на кардонку гэтую скінем. Хай яно сохне. А можа нават, слухайце, не сюды, вось сюды. Каб было бачна. Пасля гэтай гульні з табою толькі і выжываць. Ну, я такі б не упэўнены быў у гэтым. Так, гэта мы з'ямо. 6 хвілінак. Добра. Выпівае дзеўчына. Так, што мне трэба? Што мне трэба? Па-першае, я паглядзеўшы на мапу, я не зусім яе узгадаў, зразумеў. Ёсць пытанні у мяне, то бок мы сапраўды сёння будзем не столькі накіроўвацца на тое, каб зрабіць Lost Horizon, колькі на вывучэнне гэтай мапы. А гэта азначае, што мусіць быць шмат палявання і даволі працяглыя гэтыя шпацыры пешкі. Будзем карацей вывучаць. Адзінае, што я хвалююся, каля гэтай хаты, вось дзе мы зараз знаходзімся, калі вось так ужо прадметна вам паказваць, ёсць пума. Бляха. Ну, трэба будзе ісці па-любому, нават калі такі вецер, усё роўна трэба будзе ісці. Але яшчэ горш стала. То было мінус 22, то ўжо мінус 30. Жудасць. Гэта 70, мінус 73 на вуліцы. Але трэба ісці будзе. Крацей, пума, яна далей. Ось там павінна быць, бачыце, вось гэта вадаспад маленечкі. Вось яна там з'явіцца праз 2 дні. То бок, калі мы будзем вяртацца праз мясцовасць вось гэта, мы будзем вяртацца праз яе. Трэба будзе яе паляваць, хаця ў гэтым нічога кепскага няма, каб паляваць яе, правда? Там толькі каб бы надвор'е дазволіла раскласці огнішча і заваліць яе, а скуру можна тут пакінуць. Так, добра. Гатуем. Все роўна трэба будзе яшчэ кубачак гарбату выпіць, бо ў нас авітамінос, каб яго халера. Так.
Ну і цёплую гарбатку трэба з сабой цягнуць. А спачатку за мужика гуляеш? Не, за дзяўчыну, таму што гэта, слухай, з гэтай гульнёй нейкая звычка проста з'явілася. Праз тое, што сюжэтка пачынаецца. Вось, і ты яе пачынаеш у Мілтане за дзяўчыну. За Астрид. Так, у чым наша праблема? Праблема у тым, што у нас... ўсё, аднавілася. Я наколькі памятаю, ёсць шлях, дзе пешкі праходзіш, шпацыруючы, ёсць шлях, дзе паўзеш па канатах. Карацей, будуць канаты, шмат гэтых тросаў, канатаў, якія трэба будзе. У нас ёсць 1,5 кілаграмы, якія мы можам скінуць, і 1,5 гэтыя, якія трэба скінуць, дарэчы. Дарэчы, тут ёсць нейкі пакуначак, не ведаю. Куды пакласці гэта ўсё можна. Хаця нема. Так, трэба вада. Так, таму. Дзе тут пакласці гэтую тканіну ўсю? Ну, можа, не ўсю. Алера, бляха. На лаву гэтую можна стаць, не? Так, ладно. Скидаем 10. 5 з сабой пацягнем. Так. Зараз выбачаюся. 8-2 хвілінкі. Так, дарэчы, дзед, што думаеш о пераездзе прэзідэнткі Свет... Усё зразумеў, ты пра Ціхановскую. У Польшчу. Ну, я толькі насамрэч. Хай гатуецца, бульбачка моя. Я толькі за. Калі няма дастаткова бяспекі ў Літве, трэба з'язджаць. Так, вадзіцы 2 літрыкі, гэта мала. Трэба будзе яшчэ ўзяць. Слухайце, але гэта... Завіруху там не сунімаецца ніяк. Так, ну і... Калі яно там не сунімаецца, гэта кепска. Простае, што мы з паходняй не зможам прайсці. Але шагукі. Ну, ветер, вядома, нам будзе ў твар, калі будзем ісці. Так, нічога не паробіш. Так, што у нас 11 хвілін? Давай 4 хвіліны возьмем. Апошнюю гарбатку сабе прыгатуем. Бульбачку з'ямо. Паходняй наробім. Калорыяў проста ўсрацца колькі. Зусім не шмат. Так. Падбірай. Фу! Лайново яке. Так, а Руді за мужика гуляў, калі я не блытаюся, калі самалёт упаў. Ой, чакай. Так, ты правы. Ты правы, да. Сапраўды, так, я памыліўся. Калі самалёт упаў, там, вы... Чакайце, там абіраеш героя сабе, калі ён падае. Я памятаю, што я таксама ўпершыню, калі гуляў, я абраў сабе мужика, гэта дакладна, таму што я Астрид шукаў спачатку ў школе, высвятляў, што на яе напалі, я думаў, што там яе згвалцілі, забілі, потым высветлілася, што яна збегла праз аўтобус, гэта праз тунэль, і гэтак далей. Потым мы яе шукалі яшчэ, памятаю, у чорным камні, у турме, вось, і гэтак далей. Ну, карацей, не. Тут, вось тут менавіта ў гэтай гульні мы камбінавалі. То бок, адно захаванне мы рабілі мужиком, другое рабілі дзяўчыны. Вось менавіта дзяўчыны ў нас пайшло лепш за ўсё. Таму зараз дзяўчына. Тут нічога няма такога.
Так, усё, выпиваем. Нам тепло. Ходім. Трошки ризикуем, але тым не менш спадзявацца буду на тое, што ўсё атрымаецца. Так, гэтага нам не трэба. Пума не павінна шчас з'явіцца. Наперадзе ледзяшы. Так. Нам бы падціснуцца пад гэтую скалу, таму што вецер адтуль дзьмуе. Ага, вецер змяніўся. Усё, тады вось пад гэтую скалу. Тут дакладна, што будуць ваўкі, калі не памыляюся, вось вядома, што я памыляцца магу ў 99%, але я памятаю, што вось тут на гэтай прасторы недзе 4 ці 3 ваўкі было. Мы забілі аднаго. Ну, то бок 3 павінна яшчэ быць дзе-недзе. Плюс-мінус. Во, нам да гэтай скалы трэба падысці, вось, бачыце, вось там. І тым не менш ужо палову тэмпературы мы згубілі. Так, пойдем далей. Выють. Так, тут олені, то бок бяспечна, інакш бы ваўкі палявалі б на гэтых оленяў. Так, холодно, холодно, холодно. Не вельмі прыязнае надвор'е, правда ж? Давай, добягай. Курва, што ён так стрэйфіцца перада мною? Каб хто патлумачыў, а? Ось як у яго патрапіць яму ў галаву, каб забіць з аднаго стрэлы, каб ён потым не бегаў з маёю стралою ў баку ці ў лапе. Так, халера. Халера, бля. Пума. Так, пума наперадзе. І не кажы, малая, гэта проста. Ось там другі. О, бачыце, бляха. Што там робіцца наверсе? Так, значыць, крыху памыліўся я з пумаю, то бок пума не там была. А, ты за мной? Хутчэй. Блядь. Каб ты, курва, здохла сама собой, бляха. Заебали, блядь. Улево, управо, улево, управо. Ще призвычаешься, пакуль пад іх. Гэта табе не трус, ну. Фістай яго, як шаболду нейкую. Так, давай хутчэй сюды.
Так, а неяк вецер сціх, ці мне падаецца. Бо я б, дарэчы, сабе зараз зрабіў бы мяса хаця б ваўчынага. Так, як там у нас тэмпературка не хоча вырасці? Не хоча. Так, ну я пачакаю, можа яна з'явіцца. Я прапому, калі што. Можа яна дабяжыць, пакуль у нас тут у кішэні будзе. Бля, і зноўку паднімаецца вецер. Так, там што ў нас ідзе? Ось за дрэвамі, там гэта ў нас алень ці хто гэта быў? Менш мінус 10 не дапамагаем. Ну, 2 кавалкі мяса нам дапамогуць перачакаць крыху, калі раптам не задзьмуе вецер. Ты рудая, котка, хадзі сюды. Бліжэй да мяне. Пятьдесят 37, так. Раве, а падыходзіць не падыходзіць. Не хоча падыходзіць, карацей. Карацей, яна хутчэй за ўсё пад гэтай скалой недзе там тусуецца. Так, так. Нам вось туды трэба на самы верх. Перахалоджанне ёсць. Так, ваўчыны паелі. Адзін. Нам тут няма што рабіць, нам трэба адсюль сыходзіць. Чуе старое мяса. І як так. А яно там сабе раве. Добра. Тое, што яна тут, гэта добра. Таму што гэтая частка мапы, вось тая частка мапы, дзе яна раве, яна, я не памятаю, каб я яе карыстаў увогуле калі-небудзь. Так, гэта мы потым пазбіраем рагоз, калі будзе цяплей. Так. Там принт. Трэба нейкае сховішча знайсці. Лепш за ўсё пячора, вядома, нейкая. О, Лёха, твои трусы любимые. Кепска, кепска. Ветер, бачыце, які моцны. І бялее.
Тое, што бялее, гэта вельмі кепска. Гэта зноўку азначае завіруху і атрымліваецца. Давай, падбяжым хаця б крыху. Усё, зазьмула паходню. Тут мертвый олень, а тут что? И тут ніякай пяшоры нема. Я правильно все зрозумів, ніяка печора? Ні пераходне, ні походне, нічого? А ні, ёсць. Добре. Навіть пательні ёсць. Так, добре. Что мы маем? Яна ще з прогрузкой. Боже, яна теплая буде. Так, Вовой, тут на дворі є свіжі вітаночки ВРВ. Так, заживем теперь? Ці мы заживем, простое, что Тихановская переехала. Не, нічого не зменится. Я вельмі спадзяюся на тое, что у горшы бок не зменится. Цікава, куди гэтая пячора вядзе? Так, не думаю, што яе папрасілі. Не прасілі. Гэта, наколькі мне вядома, сам кабінет рабіў як аварыйны варыянт. Яны пра гэта казалі, там ці то вячорка, ці то хто іншы пісалі пра гэта, што Польшча будзе ў іх варыянтам на ўсялякі выпадак. Ну, як бачыш, хутчэй за ўсё яны ім скарысталіся. О, гэта наверх мы кудысьці ідзем. Только мне падаецца... Так, ладно, мы як выйдзем вонкі, то будзем ведаць, дзе мы там выйдзем. Так, гэта няправда. То, што тым далей мне караблі нават больш, чым танкі падабаюцца. Ну, бачыш, гэта ўсё ж такі ад чалавека залежыць, што яму больш падыходзіць, больш медленны геймплей ці больш хуткі геймплей. Давай тут спраўдзім, тут усё ж такі наверх ідзе пячора. І мне гэта больш падабаецца. Слухайце, як для пячора яна надта разгалінаваная. Так, гэта тут мы бы выйшлі. Не тут. Кажется, вось тут. Так, уже нейкае выйсце набліжаецца сюды, слухайце. Валера, вось гэта бляха памяць цікавая. Я нічога не памятаю з гэтай пячоры абсалютна. Так, на кукішкі. Звычайна гэта азначае, што мы кудысьці выходзім ужо. На частку, якая дазваляе, напрыклад, выйсці вонкі. Зноўку ідзем проста вышэй.
Так, ведаеце, што я зараз зраблю цяжка, бо сонца свеціць у акно. Хвілінку. Так, павяртаемся. Ось так значна лепш гуляць. Так, хтосьці тут праснуў. Все вышэй, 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 все пятляеш і пятляеш. Так, ну ў гэтай пячоры можна жыць. Пакуль што. Каторы час. Бляха, ізноўку налево і направо. Так, добра. Вугаль гэта добра. Так, на лесце іх добра зрабілі, просто ў гульню русаку гуляць няма жадання. Пампую аккаунт на ВГ. А мне падаецца, там жа ж розніцы не гэтая, не вельмі шмат зрабілі. Адзінае, што аўдыторыя на у лесце больше, у караблях. Гульцоў нашмат больше. Ну, все, чуваць, што пачалася завіруха. Ух ты, ёшки. Ух ты ж, ёшки. Ой, тут нейкае выйсце, ты паглядзі. Шкада, што яна не караскаецца. Хочаш, не хочаш, але трэба паўсці. Што мы маем? Мы маем 3 кілаграмы, і гэта ўсё нашае паліва. Так. Давай так рабіць. Патэльню. Так, паходню. Ще 2 кілаграмы і хвостик невялічкі скінуць. Пакуль што так. Поп'ем. Один 24. 1,24. Но гэта я не хочу губляць. Гэтае мы скінем. Гэтае мы скінем. І паўкілаграм яшчэ. Это приблизно так. Попаўзлі. Так, што та гульня, што гэта гульня. Ты як сапраўдны панк. Так, усё тут пераходзіць нельга. О, вогнішча не разбіць. Чаму? Чаму? Гэта ж звычайная пячора. Гэта не памяшканне, алё. Чмурыць. Ах ты, курва. Вось гэта дык навіна.
Сандерпас. Сандерпас. Гэта пераход. Стоп, чакай. Гэта мы выйшлі туды ж, на тую самую лакацыю. Менавіта сюды нам і трэба было ісці, правильно? Reach the weather station at Thursday using the hand called Shortwave. Так, чакай. Праз гэтае тупое надвор'е незразумела, што рабіць і як рабіць. А калі я спушчуся ўніз, ты мне дазволіш? Вагонь раскласці, я б хаця б вады сабе зрабіў бы. Пачмурыць. Я тут нічога зрабіць не магу. Так, трэба вяртацца, знаходзіць сабе месца, дзе можна будзе базу нейкую разбіць, хаця б вогнішча запаліць. Трэба дзед стрым на караблях рабіць. Ну, занадта павольны геймплей мне не вельмі падабаецца. Мы ж ужо неяк абмяркоўвалі гэта. Я ж гуляўся ў караблі, я не аматар іх зусім. Ачмурыць. Ха-ха. Не дае. А вось тут. Не. Так. Мы тут вийшли, пішли сюди, давай зараз сюди. Волк. Так. Крыху мяса, крыху таго. І ўсё ж таки нічога я не магу тут зрабіць. Так. Што гэта азначае? Гэта азначае, што тут немагчыма ва ўсёй пячоры. Я не думаю, што мы недзе прапусцілі месца для вогнішча ці штосьці падобнае. Такая ўжо пячора. Нам трэба вяртацца, проста спаць там наверсе. Два паходніка павінна хапіць. Каб мы дайшлі да месца. Так, я б, дарэчы, адзін паходнік захаваў бы сабе. Так. Што мы тут можам зрабіць? 43, а ў нас будзе ў любым выпадку 40. Значыцца, дровы скінем. Патэльню давай скінем. Патэльню давай. Так, яшчэ паўкілаграма засталося.
Ну, а паўкілаграма гэта вось гэтыя. Зараз мы падымемся крыху. Я ж разумею, што... Так. Мы ж можам тут падспаць, правда ж? Вось, калі мы так зробім. Каб перачакаць. Бляха, ну і будзе ноч. Каб цябе ліха. Каб цябе ліха. Спаць класціся немагчыма пакуль што. Я праз гэту музыку не чую, ці ёсць яшчэ завіруха там вонкі? Ну, нібы ёсць. Да. За гэта я не люблю, калі такое здараецца. Гульня проста паднасірае. Што гэта было, па сутнасці, за даследаванне, 500 метраў прайшлі. Ні халеры не паспелі зрабіць. Добра, давай яшчэ 2 гадзіны. Ну што, там ноч, правда ж? Колькі ў нас вады? 0,96. Если мы падняліся на вяршыню гары, я тут бачу нейкія калідоры. А што за месца? Хір яго ведае. Па сутнасці тут толькі адзін выхад, правда? Ось у той бок кудысьці пердоліць. Можна сабе, дарэчы, хаця б вады напарыць, паходняў нарабіць. І мы тут можем сабе паставіць. Ну, мільгатнуў жа, зялёны. Come on, little fire. I can't feel my feet. Як ми тут? Все кепска. Холодно. Холодно. А вось тут, калі мы зайдзем у пячэру. А вось тут цёпла. Добра. Умоўнасці. Гульнявыя умоўнасці. Так. Там паўгадзінкі трэба будзе падчакаць, пакуль вада. У малой бляшанцы яна саспее, так? Капец.
Трэба, каб было добрае надвор'е, каб я паглядзеў наваколле, дзе мы знаходзімся, хоць неяк сабе зразумеў штосьцю. А то ў мяне такое ўражанне, што нам яшчэ да абсерваторыі як хер знает куды. Ёсць адчуванне, што гэта нейкая іншая лакацыя, а не тая, якая мне патрэбна. То бок тут абсерваторыя... Хаця там быў, памятаеце, гэта мост наверсе. А гэты мост ён павінен весці акурат такі да абсерваторыі. Бляха, вось бы. Здагадайся, куды і што. Што у нас тут? 17%. Хай будзе. Раптам спатрэбіцца яшчэ раз паліць. Гэтае мы з'ямо. 850. Ух, божахна, думаю. Паўночнае ззянне, добра. Tired. Давай яшчэ вады. Як мы тут пачуваемся? О! Ось всё. Гэта тая лакацыя. Вось бачыце, каб мы там апынуліся, мы б ужо рабілі квест Last Horizon, выбачаюся. Усё. І мы, мне падаецца, залезлі занадта высока. Cold. Я пусть на гэтай сцежцы апынуць сабе. Ну да ладно. Як то тут? Так. I need to eat soon. Так. Давай. З'ядай. Оба. Захамячила як хутка. Прожекторное ззянне. Так, ну тут мы ў гэтай пячоры крышачку затрымаемся да ранку. Я спадзяюся, ніякай завірухі не будзе па раніцы. Вось, і мы сабе спакойна пойдзем далей. Па тым калідоры направа. Трэба будзе паглядзець уніз. Ці можам мы па скалах спусціцца. Это таксама варыянт трэба разгледзець. Бо я памятаю, мы павярнулі на адным месцы. Памятаеце, мы там пралазілі, вось да гэтага месца быў яшчэ скірунак уніз. Вось, мабыць, там было выйсце вось тут у падножжа гэтай скалы. Можна будзе гэта справіць, але толькі потым ужо. Так, штосьці мы тут зробім сабе ці не? Па павязках, 2 павязкі, слухайце. Акурат такі 10 хвілін, гэта вельмі добра. Так, і ўсё. Трэба будзе з гэтай вадою як мага хутчэй завершыць усё. 20 хвілін. Ну давай. Вось, так что. Зразумеў, дзе я зразумеў. Калісьці даўно я тут гуляў на нізкай складанасці, вельмі даўно. Вось там, дарэчы, вось акурат пасярэдзінцы там ёсць хаціна паляўнічага. Падаецца, яна нумар 1 завецца. Вось там бадзяецца каля і медведь звычайна. Find some place to escape this cold. А ўваход на абсерваторыю ён вось там, па гэтай градзе. Бачыце, яна ідзе такім снегам адзначаная. Там лягчэй за ўсё праходзіць з аэрадрому, ну але ўжо як ёсць. Do I? If I don't warm up soon.
Усё. Давай яшчэ 2. Пойдем, будем спать, класціся. Угу. Живот бурчить. Так, давай ось так. Угу. Давай. 4 літра. О, это добре посидели. Ну и давай до раницы. Амаль што ранок. Я думаў, што 7 гадзін павінна хапіць, але ладно, няхай будзе. I could eat a horse. Давай 3. Каб раптам не сталася, што мы выйдзем, зноўку завіруху пачнецца. Шкада. Шкада, каб мы былі ўжо зараз там, мы зрабілі гэта, пачалі ўжо рабіць гэты квест. Дрымер, вітанкі, вітанкі. Мая табе павага таксама, я вельмі рада цябе бачыць. Так, глядзім адразу з гэтага краю уніз, ці мы можам злезці. Тэарэтычна. I need to find food. Тэарэтычна можам злезці. Нібы скалы такія, якія пусть толькі адзінае бачыць вось гэты абрыў, і, мабыць, ён тут таксама ёсць гэты абрыў. Добра, ходзім сюды. Пакуль што не вельмі добра, у сэнсе таго, што сонейка няма, каб было, то было б лепш. А тут у нас што? Торговае відовішча. Вось тыпу, калі лезці, то вось тут. Зразумела. Як з надвор'ем? 23. Ох, ты божухна. Мінус 52. Дякую Богу, ветру нема. Скаля просто ляціць уніз, як шалёная. І ўсё. Ха-ха, я зразумеў. Я зразумеў. Так, нейкі сняжок пачынаецца. Did I say I hate being cold? Because I really do. Ачмурэнна. Не, па факце не халер не ачмурэнна. Бачыце, зноўку снег пачынаецца, зноўку ў дзень. Ну, хутчэй за ўсё. Мы атрымаем чарговую завіруху. Ужо белыя вакол. Я б яшчэ палез, мабыць, уніз. Вось тут, але пры гэтым пры ўсім. Валера, як я яго не ўбачыў. Пайшоў ты. Хаваемся ў пячору. Так, у нас крыху ёсць. Хутка даведаемся, што ты там вынесеш, што не. Што па паходніх? 4 толькі. А калі ў ліхтар выкарыстоўваць, то можна. Давай. Так, давай вось так зробім. Колькі перавес? 900 граммаў всього. Так, 900 граммаў, гэта можна, дарэчы, вады літр скінуць. Так, хай ён тут будзе. Адзем уніз. Man, I could eat anything. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вось так. Так, зараз я пайду шукаць выйсце другое. Якое мусіць быць ніжэй. Я спадзяюся, што яно там ёсць.
Ну, а не знойдзем, то павернемся сюды. I wonder if I can drop any of this gear. Ну і будзем паўсці па скале, на кукішках. Я іншай магчымасці для сябе пакуль што не бачу. Галоўнае толькі, каб надвор'е было больш-менш прыязнае, каб мы маглі спусціцца, няшмат губіць з ХП праз холад, неверагодны гэты. Вось, і дабегчы да хаты паляўнічага. З будь-якім нумарам. Бо там унізе, я памятаю, 2 зграі будзе шэрых ваўкоў. Калі раптам забыліся, хто такія шэрыя ваўкі, гэта АПГ мясцовыя. Яны не адступаюць, нам прыйдзецца ад іх адбівацца. У любым выпадку іх не напалохаць. Так, недзе тут было скрыжаванне. Вось, курва, я прайшоў гэтае месца. Да ты ёб твою мать. Дзяўчына. Згасім. Так, Лёха Медведя прыручы. Ну гэта іншая гульня. Гэта табе не Far Cry. Дзе ты там пачухаеш за вухам у гэтага мядзведзіка. І ён будзе з табою бадзяцца потым. Так, паходні мне патрэбны. Сюды. Зараз мы тут сабе супа. Супа, правда ж, прыгатуем. Чакай, колькі ў нас увогуле гэтых паходняў? I'm gonna need to eat soon. Трэба хаця б нейкі дзясятак зрабіць. Так, добра, 4 пакуль што. Размясціць бляшанку. Бляшанка, дзе бляшанка? Во. Ух ты, божах, на які кепскі. Дзе ты яго выдрала? Яшчэ адзін, амаль такі ж. Ці ты ў пекла, баба. Просто здзекуецца. Колькі там часу? Так. Давай, 13. Так, ходим. Униз, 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 униз. Калі мы тут не праходзілі, значыцца, мы пайшлі. Калерэй ведае, як мы пайшлі, што мы не бачылі гэтую пячору. Цікава, не? То бок мы прайшлі. Вось так, адразу сюды я пайшоў. Наверх. Так, дзюб-факель з нічога. Ну так, ёсць такое. Асабліва не падабаецца, ведаеш, што
гэтай гульні тое, што калі ў цябе ёсць адзін паходнік, ты проста распальваеш вогнішча, кідаеш туды вугельчык, і з гэтага вугельчыка аднаго дастаеш потым яшчэ 12 паходняў. І такі нармаз, так і павінна працаваць. Так, я вось тут памятаю, ішоў, пайшоў прама. Давай сюды направа. І гэта проста акружны шлях. Так жа ж. Так і ёсць, хутчэй за ўсё. Мы зараз павінны апануцца там жа ж пячоры, дзе і выйшлі. Угу. Так, значыцца, гэта не тое. Неважна, куды было ісці. Ідзем, значыцца, яшчэ ніжэй. Але я ўжо хвалююся за тое, што, мабыць, мы выйдзем проста ва ўваход, так? Мы падымаліся з долу. Сюды зайшлі, забралі. Не забралі. Вось, давай сюды. Хутчэй за ўсё, гэта вось той момант. Альбо туды пайсці ўніз, альбо тут пайсці ўніз. Так, а колькі тут ляжыць вуголь, спадзяюся, я браў правільны шлях. Ну што, тут ніяк. То бок там мы можам зрабіць сабе вогнішча, тут самі сабе не можам. Цалкам лагічна, чаму не? Так, гэта што такое? Гэта змянілася на скальную нейкую пароду. Яшчэ ніжэй. Так. Алсевіч, вітаначкі табе, вітаначкі шаноўны. Паглядзеў твоё апошняе відэа, дзякуй велічэзным за пашырэнне гэткай інфармацыі. Слухайце, я гэтую пячору абсалютна не памятаю. Ох, от ты забі мяне, я не памятаю, што гэта за пячора такая. Як я яе мінуў, калі мы на больш нізкай складанасці гуляліся. Але рывіды. Распаліць не распалімся. Так. Ось там ужо нейкае выйсце. Так, і куды мы? Прыступка. Так, у мяне нармалёвая сёння магчыма скончыць пераклад. Ух, і гукі тут. Так, чакайце. У мяне нармалёва, я сёння магчыма скончыць пераклад у адзін файл, Cryofears. Тут трэба прыкласці сілы. Ну, і без гэтага ніяк, слухай. Так, это нейкая вода. Чакайце, а што за вода тут?
Ой, халяра ясна. Не, ну надвор'е ўсратае проста немагчыма. Нічога не дазваляе зрабіць. Я бачу клён там. Нейкі вадаспад. Нейкі вадаспад. Ой, нешта мясціна знаёмая зараз узгадваецца ў галаве, ўсплывае ўжо гэтае вось бервяно. Wait. It's so cold. I'm warming up a bit. Так, у нас плюс ёсць да тэмпературы. Адзінае, што ні халеры яго няма, каб нам яго хапіла на саграванне. Так, Food. давай так. Оно хутчэй дасць нам калорыяў. Так. Калі туды ёсць праход, то, мабыць, я разумею, дзе я зараз знаходжуся. Праходу. Типа штосьці ёсць. Я вось толькі гэткая не... не, нешта я не магу зарыентавацца, з якога боку мы зараз на мапе знаходзімся. Трус. Так. Мы чамусьці моцна так угару лезем. Ще пячора. Так, у мяне зараз занятак у каледжы. Добра, табе поспеху ў вучобе тваёй. Дзякуй за пажаданне. Так, вось бадзяецца ваўчына. Хоць забі, я не памятаю, дзе я апынуўся зараз. Так, ну тут у нас нейкі туннель пад скалою. Ёсць меркаванне ў мяне такое, што мы зараз недзе паблізу гэтай... Не можа быць. Каб мы з аднаго боку перамясціліся ў іншы бок. Не. Гэта хібнае меркаванне. Такое немагчыма. Man, all I can think about is food. Так, тут у нас нейкі адпачынак. Мяркую, тут халадно. Халадно, мінус 21. Капец. Мапа просто ачмырэнная. Так, толькі не факел. Ось так. Хочу гарбаты сабе напарыць. Падагрэць. Ой, Алекс, вітанашкі, не заважу, што ты ёсць. З Новым годам. Велічэзны дзякуй, Алекс. Даўно з табой не бачыліся. Вельмі даўно не бачыліся. Так, 5 хвілінак. Гэта што, гульня пра закапаны? Ну, такой нібы.
Так, а мы паўзем уверх. Вось гэта мне не падабаецца, што мы зараз будзем пусці ўверх. Нам трэба нейкае цёплае месца, інакш мы просто двинем конем. I can't feel my hands. Не адчувае рук. А на што табе рукі, калі ногі ёсць? І куды ты мяне выведзеш, пячора? Як мы там адчуваем сябе? Не вельмі добра, не вельмі добра. Так, так, так. Куди ми вийшли? Too cold to think. Man, I could eat anything. Все, потекло, температура униз просто. Як не погляжу, яно таке тыц, тыц, на пару пунктов тыц. Блять, это что уволе такое? Где я? Это просто іншы бок пячоры. Памятаеце, мы дайшлі до гэтага боку? То бок вось там, дзе быў воўк. Нам трэба было ў той бок ісці. Ёб твою мать. Так, ну що ти будеш робити? Тільки бігче. Твою ти мать, блядь, гэта які шлях кончений тут. Ти виходиш з одного боку пячори, каб зайсці у інший бок. Ну, тришак просто, Адрена. Після твоєї фрази, на що тобі руки, калі ноги ёсць, у мене лише чорний гумор. Подялися. Подялися. Гэтым жартиком чорним своїм. З полова хп мінус. Я іншай пакуль што для сябе перспектывы не бачу. Трэба бегчы. Мы ў любым выпадку, калі што, павернемся ў пячору, каб нам аднавіцца неяк. Ці на што няма ні халеры. Ежы. Прыйдзецца рагоз жэрці. Але калі мы выйдзем вось праз гэтага, як я думаю, сабе ваўка да цёплага месца, няма каму ногі раздвигаць. Ну дык так. А вы што? А, вы, мабыць, просто не памятаеце, не ведаеце, такі ёсць камедыя сітуатыўная, у якой Чарлі Шин граў у ёй. Памятаеце, яны там здзекаваліся з Топ-Гану, напрыклад, з Рэмба, з гэтых вось фільмаў. Вось, і там менавіта пра гэта ёсць жарт, тыпу два ваўкі, бля. Што ён губляе жонку, да яго падыходзіць шарыф і кажа: слухай,
Ну, наприклад, там, твоя Діана трапила 3 вовки, твою мать. Зграйні вовки, все, я зрозумів. 4, 5. God, idiot. Так, одного забив, одразу наклали у труси. Вось, вибачаюся. Так, бо зграйні вовки – це вам не жартики. Той поранений туди бебіг, правда? Нам треба його знайти, повернути свою стрілку. Курва, ну ти погляді, блядіна, куди понесся. Мені у інший бок треба. Так, треба вище піднятися. Каб його контролювати, де він там носиться, каб одразу лук взяти, де застрелити його. Цікаво, це хто до мене йде? Це ще одна зграя. Starving. Угу. Так. Нехай ты, блядь, носится. Ты коли уже сдохнешь? Ой, холера. Так. Вельмі спадзяюся, што мы зараз выйдзем праз гэтую шчыліну і там будзе гэты бляха домік. Хацінка нашага паляўнічага. Гайкі, не гайкі. Вытрымаем. У нас ще ёсць шпрыц. Не забываймся на гэта. І трэба не забыцца, што вось там у нас мусіць ляжаць воўк з стралою. На працягу 3 дзён яшчэ. Пайшоў адсюль. Казліна. Пиздец некий. Блять, якая она марудная.
ты, блядь. І ніводнага не забіў. Я сюды стрелю. Блять, ну все, мне походника нават нема. Вось у нас там ёсць гэтым домик. Бачыце, вось там на скале. Так, грызануў добра? Не слаба. Яны хутчэй проста псуюць адзежу. І гэта найгоршае. Вось гэтага мы потым забяром стрэлку нашу адтуль. Блядь, ну надвор'е, ну проста ўсратае. Я тут не ведаю, як яшчэ гэта апісаць. Давай, дзеўчына, хутчэй, бля, клыбай. Ідзі. I could eat anything. Так. Ну мы джекпота, блядь, сорвали. Три зграї сустрэлі. Три зграї. Ай, блядь, усратая. Повязка, так, як ми себе чуємо? Ледь, бачите? Щоб обмороження було у нас. Так, ну відомо, тут їжі нема. Скриня, зрозуміло. Ламай руками. По воде 2,48, по ежи 38. То бок гэта крыху больш, чым на сотні нам хопіць. Так. Але надвор'е проста усраты ўжо. Трэці дзень, дарэчы. Мы ўвайшлі сюды падчас туману, вось каб туман быў, то было б яшчэ няблага. Ну, толькі не ў тым сэнсе, што мы падчас туману хераз два знойдзем сабе шлях да абсерваторыі. Вось, а так, ну, ні сонца, бляха, ні спакойнага надвор'я. Шкада. Ось, думаю, параць ваду. Ну так, хутчэй за ўсё так. Бо мы ўсё роўна нам трэба будзе выйсці. Як па часе ўжо вечар. Параць ваду і 3 паходнікі засталося. Так, ой, чакай. Come on, little fire. Ну так камбрыгі расійскія кажуць расійскім малюшкам, якіх адпраўляюць на укрепрайону. Я зразумеў. Жорстка яны. Давай, так. Гэта потым. Давай спачатку так. Ось тут можна пакінуць гэтае, хай яно будзе. Ця ў любым выпадку трэба несці гэта на абсерваторыю, бо варштат толькі там ёсць. Больш нідзе на гэтай мапе. Так, паходнім. А валкоў жарці нельга? Можна.
Можна, і гэта трэба рабіць. Зараз мы сагрэемся. Бо бачыш, тут, калі што, хата, яна холодная. Падчас ветру тут не так уже і багата. 23. Тэмпература паветра мінус 5. То бок ложак нам дае плюс 2 усяго. Таму калі раптам будзе завіруха, то тут будзе, мне падаецца, нават і не выжыць. Тут будзе халадно, без печкі. Походні такі яшчэ 14-18% усяго. Так, дарэчы, можна гэта скінуць і не цягнуць далей. Sure, I can carry much more. Хай яно тут застаецца. %38 ўжо. Вельмі шмат ваўкоў. Ідэальна было б зараз толькі адзін варыянт. Гэта тое, што проста пасля гэткага ветру на заўтра будзе добрае надвор'е, мы спакойна сабе знойдзем тых ваўкоў, па якіх трапілі, заберем свае стрэлы, бо у нас засталося іх 10 штук. 5 стрэл просто зніклі. Палки. Так, па сутнасці мы гатовыя. На расплаўленне 3 хвіліны. Ці я паспею збегаць да таго ваўка за кавалкам мяса? Это мы скинем. О, 40 хвилин. Тут ще. Так. Сідор, вітанки, рада бачыць. Кромкачы лётаюць каля гэтага хлопца. Падчас гэткага надвор'я. Дзе, злева? Девять хвилин. Так. Далёка просунуліся, не. Надвор'е не дазваляе. Завіруха ўжо 3. Кожны дзень яна пачынаецца даволі рана, вельмі халадно. Карацей, я толькі падняўся знізу уверх. Усё, на што мяне хапіла. Так, готовать. Где мясо? Так, ну мы хотя бы...
Хаця б мяса сабе пасмажым. Голад прыб'ем. Вось, шкада нема ў нас гарбаты бярозавай, топ здароўе аднавілася больш. Там на 35% недзе яна аднавілася за ноч. Карацей, Сідар, пакутуем. Надвор'е, вось гэтае надвор'е, якое зараз, гэта яшчэ не горша, што было. Адзінае, што вельмі халадно. Вось праз гэты вецер, колькі ён паказвае. 54, мінус 54. Недзе звонку, а мінімальна было мінус 72. Праз вецер і страшны холод. Так. Давай вось так, 3. Все равно нам трэба будзе выкарыстаць вугаль, каб паходней нарабіць. Быццам бы гульня штосьці ведае. Ну, яна ж так і робіцца. Мы ж, дарэчы, вось, калі выйшлі з пячоры, так, вось мы з долу, вось на ніжняй частцы гэтай мапы былі, праз пячору падняліся на самы верх, і ў гэтую ноч было ўжо ззянне, ну, таму што такія скрыпты. Вось, таму што гульня ведае, што нам трэба ззянне, каб было, і каб мы былі каля гэтай метэастанцыі. Яна нам ззянне зрабіла, то бок абсалютна упэўнена можна сказаць, што гульня ведаеш, дзе мы знаходзімся, у якім стане. І чаму яна такое надвор'е нам дае. Вось, напрыклад, я гляджу аднаго чаліка, які вельмі даўно гуляе у Long Dark, там 2500 ці 3500 ўжо гадзіну яго нагуленая, а ён строміць яе ўжо гады 3, напэўна. Вось, і ён гуляе на пакутах, і пры гэтым, пры ўсім, надвор'е ў яго заўсёды лепшае. О, ты бачце, мы зараз кавалачак запіхнем вось гэты. І пойдзем вонкі, мне падаецца. Так, давай кедравыя. I'm not sure I can carry much more. Пойдзем вонкі, бо надвор'е ачмурэннае. Падчас такога надвор'я толькі ісці. Але шкада, што тэмпературу трэба ведаць, якая там. Вядома, не з такім узроўнем, а трэба ісці па мяса, ну, шукаць нашыя стрэлы, ды і мяса лутаць. — 25 хвілін. О, перахоладжанне сышло. Як, ну мінус 5. Ну і на дворі, вядома, хутка зменіцца, але ж... Вось зараз бы ісці. Зараз бы ісці туды, на самый верх. Але ж мы і стомленыя. Так, давай яшчэ 2 кілаграмы. Нам трэба аднавіць ХП. Я адсюль сысці не магу. Адзінае максімальнае, што можна было зрабіць, гэта падняцца туды, дзе ёсць яшчэ адна вось такая хаціна, толькі яе звычайна сцеража медведь. Але ўсё роўна можна было пойсці. Баяцца мяне, гэта добра. Так, яшчэ 2 кілаграма, і дзяўчына на мясной дыеце, так. Мясная дыета асноўная тут.
хавай. Так, а мы тым часам будзем гатаваць гэта. Так, пакуль у нас тут усё ідзе больш-менш, крыху затрымаемся. Яшчэ вады напарым. Кепскія гэтыя, якія выглядаюць вельмі мала. Паходні мы ўсе перапрацуем. Ляжам спаць, адновімся. Ну, далей будзем спадзявацца на тое, што надвор'е дазволіць нам прайсці вышэй. Хаця б вышэй. Добра было б, каб такое надвор'е было зранку, мы пайшлі б сабе яшчэ стрэлы свае пазнаходзілі. Так, не, 30-кі я ўжо пакінуў. Усё, так. Тлушч. Сюды скінем. Dusk, so I can't be far behind. Усё, трэці кавалачак. Якаясь тлустая ваўчаціна выглядае. А, так. Дарэчы, я не так давно глядзеў відос на ютубе. Цікавы. Там паляўнічы распавядаў, ці ў гэтай гульні у Лонгдарку зроблена ўсё як належыць, ну то бок, механіка ахоты, гэтай палявання. Вось, паводзіны звяроў, вядома, што яны абсалютна іншыя, там зафакапіў усё. Але ж, калі ён пабачыў кавалак мяса ваўчынага, ён сказаў: не, херня нейкая. Такого не бывае. Нават блізка, карацей, казаў, што не бывае. Так. Там можна скінуць. 10 хвілінак. Давай воды 2 літрики. Так, ну чому ты не хочешь ставить? Может, не в іншее место? Давай на поличку. Так, крыху воды, таго-сяго. Так, гэта ён з хаты змывае ветер. Пакуль што я бачу толькі аднаго гэтага, якога мы залуталі з нашай стралою. Больше няма. Як мы адчуваемся? Мінус 17, ёб твою мать. Ёб твою мать. Так, 36. Гэтага мала. 1,9. Ну, гэта павінна хапіць. Так. Ці мы можам сабе штосьці адрамантаваць, ці нам трэба штосьці рамантаваць? 67. Гэта кепска. Гэта... Ой, 66. Это больш-менш, больш-менш. Так, добра, заплечнік херня, але вось гэта, і вось гэта, і вось гэта. 2 оленья скуры, трусіная скура. Но ў гэтай бляха мясцовасці мы не адрамантуемся. Ну што, я іншага пакуль што не бачу, трэба лягаць спаць. Так. Котелок забираем. Тишиня. Вось каб такое надвор'е ды ў дзень, а? Што ты, гульня, робіш? Не, чамусьці я так і падумаў.
Чамусь я так і подумав, що буде раніца, і буде ўсё усрата. Looks like a new day is dawning. Так, добре, ну хоча б тепло. Я забувся, у нас ще кавалок м'яса був. На приготування. Твою мать. Ніж ти херню сморозю. Так, ці ми пойдем. Блин, мені не подобається, що у мене мало, зовсім мало здоров'я. Каб не гэты ветер, то можна було б пайсці. Хаця б до того высокага, гэтага, до высокай хаты. Сядзі ў хаце, шылься. Што сядзець? Які сэнс? Які сэнс? Толькі што... Зараз раніца, мінус 44. Глядзі, мінус 84 градусы. Ачмурець. Мінус 84. Я ще такого не пам'ятаю. І не кажи. Вось гэта нумар. Да ідзі, хутчэй адкінешся. Не. Такая тэмпература бывае, ну, я ўпэўнены, што не ў такіх абставінах. Гэта проста гульнявы працэс такі, то бок ён суміруе уздзеянне ветраў і рэальную тэмпературу. То бок рэальную тэмпературу ён паказваў там мінус 50 колькі, я ўжо не памятаю. Вось. І яшчэ дадае, што пры такім ветры ён яшчэ зменшае твою тэмпературу на 30 градусаў. Вось. І атрымліваецца, што ў суме гэта нейкія лічбы. Ну, таких не бывае, насамрэч. Давай так, чакаем 2 гадзіны. Што, дзьмуеш? О, мінус 53. Так. Ужо 30% маецца. Так. Сюды папілі. Як, дарэчы, наша цынга там. А яна адступіла. Чамусьці у нас... Ага, это праз паходні ўсё. Так. Так, палку зрабім. І хадзем туды наверх, бліжэй да мядзведзя. Ось так. Спадзяюся, што... Так, гарбату мы сабе напарам, бляха, ўсё роўна гэты тэмпература проста ляціць уніз. Паглядзіце, ўжо траціна. Ужо траціна. Палова. Мы адышлі, бляха, на 100 метраў. Тэмпература на палову ўжо скасаваная. Так, дровы трэба збіраць. Колени подыми, боже! Что такое с тобой, бляха, некая зломаная девка? Sure getting cold.
Так, а мы адтуль выйшлі. То бок нашыя 4 стралы недзе там. Трэба будзе шукаць. It's goddamn freezing. Так, сюды, сюды. Там хтосьці ляжыць. Можа, гэта будзе воўк? Адзін з тых, каго мы забілі. Вось памятаю, што неяк у гэтую хату можна было патрапіць праз вакно. Так, не, гэта не воўк. Фотаздымкі. Гэта ваши фотаздымкі да аднаго месца. Не, тут ніякого хітбоксу нема. Так, там заплечник. Ось отсюль залазить, добре. Так, тут тепло? Тепло. О, шикарно. Зрабілі такі. Проход зрабілі, бачите, з гэтых, з картин. Так, усё. Не ный. Мы працуем. Книжка, так. Короче, неблагая картинка. Так. Запалки. На этой мапе есть 2 места с запалками. Это добро. Забираю все. Добро, так. Який комін цікавий, правда? Это только что тут не распалится, я так разумею. Просто что комін засыпаны. Цікава, а на даху там не было бачно, что ён засыпаны. О, ризика перахолодження. Спала, добре. Осталось только почекать, покуль обновится температура. Так, под этими сходами ничего. Ну, хотя бы запалки есть, и уже добро. Так, вертаемся. Давай перепрацуем. Так, як толькі у нас сонейко поднимается все выше, и на улице становится все теплее. Так, добре, тут 30% засталіся. Яшчэ крыху. Не покинуть, аж фераны не собрать гэта. Ну добре. 5 хвилин на нешта можно вытратить? 6 хвилин на гэта и 2. Давай.
О, усё. Ну і мы амаль што гатовы ісці далей. Ох, толькі мне вось гэты аув не падабаецца. This pack is getting kind of heavy. Так, ще 2 вовки. Зрозумів. Твою мать, як я промазав. І спереду, і ззаду, а досюль просто. Так, коцнуў, але будуць яны яшчэ жыць доўга і шчасліва. На жаль. На жаль, ніводнага не забіў. Jesus, it's cold. Угу. Это уже 4-я зграя. Бляха, і куди ж його понесла того? Гэтыя ваўкі цяжэй забіваюцца ў параўнанні нават з мядзведзем. Мінус стрэлы. Ну так, так. Гэта просто літаральна загубленыя стрэлы. Простое, што... Так, мядзведзі няма. Вось, простое, што потым хер знойдзеш гэтыя трупы ўсе. Нават калі яны просто... Ну, хутчэй за ўсё яны падохнуць, але я не заўважыў там, каб былі сляды гэтыя. Крывавыя. Трэба хутчэй ўсю тую хату. Сагрэцца, запарыць сабе гарбаты цёплай. І ісці, вось туды трэба неяк дайсці. Бачу зноўку, што надвор'е псуецца. Так, там ваўкі, зноўку зграя ваўкоў. Ну, мы-то павінны вось так зараз і хуценька схавацца ў хаце. Яны адчэпяцца ад нас праз некаторы час, пакуль там будзе стаяць вада, гарбата, вось гэта ўсё. Гэта ўжо 5-я зграя, так? Ваўчыная. Якую мы сустракаем тут. Капец, бляха.
схаваліся, грэемся. Фальшфеер патрэбны. Dear Steven, a blasting plane for the Northridge failed. Зразумела. Як-небудзь ужо. Фотаздымак нават ёсць. Это уже 2 фотаздымкі мы знайшлі. Тут типу краявіды глядаць. Давай. Так. Come on, little fire. Come on. Змяшчаем гэтае. Думаю, што вада тут нам не трэба. У нас вады хапае. Адзінае, што нам трэба, это неяк адхіляцца. А у нас часу бракуе. Давай так, пакуль што. Восемь. 4. Ці 5 голов тут. Я пам'ятаю, я колись стояв. Та ёб твою мать. Треба будзе не забыцца падняць яе. Калісьці стаяў каля... Я уже не памятаю, каля чаго... А, гэта была рыбная хата. Вось тая хацінка, дзе рыбу ловяць. І праз сценку яны мне жопу грызлі. О, забаяліся. Нарэшце. Так, усё. Гэта і ўсё. Яшчэ 23 хвілінкі. І 42 чакаць, так? Ну добра. Кепска, што нейкі вецер падымаецца. Ну, хадзем. Ага, адразу згасіла. Так, я зразумеў. Затрымаемся крыху. Так, нам адсюль трэба ісці направа, наколькі я памятаю. Так. Халера, часу застаецца ўсё менш, каб дайсці да пункта.
Так. Так, каля буржуйки з крабка і разабраць. На дровы можна. Так, так, можна. Але пакуль паліва у нас хапае. Калі я тут пачакаць націсну. Не, яны не адшапляюцца. Horse. Let's stand in line, 'cause I love horses. Хтосьці злева, хтосьці справа. Угу. Так, давай-ка мы ще гарбати возьмем. Чому б, до речі, і не кави. Ох, я не так далеко стояли. I'm starving. Давай, каб яны хутчэй сюди падбеглі ў якусь гэты. То было б добра. Шкада, што гэтага не бачу. Дзе яны там ходзяць. Курвы такія, ну. Так, гэты ўніз пабег, добра. Можна з гэтага нешта і станецца. Так, добре. Не, глядзі, у лапу трапіў усё ж такі, але ж... Чаму ён сябе паводзіў, нібы не трапіў? Халера. Так. Яшчэ одна страла мінус. Все, ходим. Так.
Вітаночки усе на месцы, вітаночки. Не бачу, выбачаюся тут. Гэта бойка. І она крыху высмажае. Так. Твіч усё працуе. Не ведаю. Так, там ще олень. Гэта олень павінен быць. Добра. Нават з паходнікам не прайсці, каб цябе ліха забрала. Мясцовае надвор'е. Я вось думаю, як быць, калі мы пойдзем даследаваць станцыю метэаралагічную, якая знаходзіцца далёка. Вось там, калі мы праходзілі наверх, калі бачылі з правага боку, было возера. І туды такі далёкі шлях. Нам туды трэба будзе пайсці пасля гэтага этапу. І там 2 ці 3 троса. Трэба будзе караскацца па іх, то бок. Не абы што. Anything right about now. Так, ось наша метеостанція. Адсюль нам ніяк не залезці да яе. Капец яшчэ. Да ёб твою мать. I can't feel my feet. Бадзягі гэтыя, бачыце, гэта ўжо 6-е атрымліваецца. І ў твар нам проста ебашыць гэты вецер. Няшчадна. А ніяка, ой боже, 4 ваўкі. Felt so cold in my life. Пять ваўкоў. Блять, мы ще просто на лоу хп тут бадзяемся. Вялікая зграя, слухайце. Дякую Богу, можна пройсці так. Заебись. Літаральна паўметра не хапіла. Каб яна не зрабіла тое, што зрабіла. Так. Виглядає, що так, треба буде завітувати час від часу. А, ну так, сапраўды, усе на месцы, у тебе ж там проект пачаўся. Сёння, я так разумею, другі дзень. Праца на проекте. Ну давай, давай, свои культяпли переставляй. Ой, блядь. Чаму ў спіну ты не дзьмуеш? Чаму ўсё так складана? Мне падаецца,
Мы б на гэтай лакацыі менш пакутавалі б, калі б прыйшлі з аэрадрому. То бок зрабілі бы даволі вялікі круг. Але вось без гэтага лайна ўсяго. Без губляння ХП і гэтак далей. Так. Вось туды трэба ісці. Ну і вось там бачу ўжо шэры хвост. All I can think about is food. Баба, бля. Ветер у твар, это так приемно. Как вы, сука, позадушивались. Третій пакунок запалку. Так. Дон дебідон, вітанки. Вітанки. Так, ведається, що... Ветер, бля. Ветер не дазваляе нам распаліць вогнішча. Ха-ха. Ось такія справы. Так, добре. Нам ще кришечку треба потривати. Як вам виживання ідзе цяжкавата. Бачиш, ми зусім на лоу хп. У нас ёсць, вядома, шпрыцышчы, але, ну... Это просто пиздец, я уже заебался, шчыра кажучы. Come on, little fire. Вуголь. Так, чекай. У нас тут тепло. Я могу тут неяк покласти. Ось так. Но ветер же ж не зменится, правда, все будет добро. Так, все добро.
Готуємо собі шипшину. Зараз так, ну і пойдемо. В любом випадку, кажу ще раз, у нас є шприци. Наверсі там безпечно. Адзіна толькі застаецца спадзявацца на тое, каб ежы было дастаткова. Так. У нас перагруз, вядома, ну гэта мы скінем, каб падняцца па тросе, потым ужо падбяром все, што нам трэба будзе на адваротным шляху. Ой, блядь. Бачым, браць, страшно. Так. Як би нам... Ой, аднавіць ще ХП. Ну ж за ноч у нас там 30%, 20% недзе толькі вырасці і ўсё. Так, вядома, гэтае мы скінем. Да халеры. Ось так, калі што. Это я с собой возьму. Секира где? Ось секиру скидаем. Ще криху треба скинуть. Так, усё. Так, ну что, повинно нам хапить энергии, каб залезть. Добре, хапіла. Так. Валер, як ще ти дихаєш, дівчина? Гэта не чырвонае ХП, вядома, але ўсё роўна. Так, нам хутка трэба ў цяпло. Вельмі трэба. Угу. Так, там ангар будзе бліжэй за ўсё. Павінна ў яго паспяваць. Давай.
shelter. Усё. Так. Давай мы с тобой распалимся. Поставим воду. Крыху согреемся. Треба полівати курпіков. Треба буде їх постріляти насамреч. Come on, little fire. Я думаю. Я ось тільки не пам'ятаю, мені подається у гэтай вось менавіта у бункеры гэтым спаць нельга лягаць, бо тут халадно ноччу. Так, пашанцавала. Гэта па наконт публічнага дому. Чакай, што у вас там за размовы такія цікавыя. Так, буду завітваць час ад часу. Вось і перад там пиздец, що за проект. Дом 3. Публічны дом. Ось яно што. Вось яно куды. Так. Шухляда пустая. Паліва сюди давай. Але я сказаў, што трэба будзе ўпаляваць курпікаў, а ў мяне ж там праблема з трываласцю лука. О, цікава, глядзіце, тут у нас каля бочкі 2 стрэлкі ўгару, тут 3. Так, добра. Лук 31%. Усяго. Вот 31%. Ідзе ён квохкаў. Той курпік. Што я магу вам сказаць? Па-першае, давай дадамо вугаллю. Па-другое, нам трэба ўсё ж такі не толькі вады, а і паспаць добра. Так, па ежы у нас ёсць 36, гэта на сотні хопіць. Сорок 2 хвилинки, добре. Двадцать 7. Так, і воду давай ось так. Надеемся спать. Каб не гублять нічого. Так. I've never been so hungry in my life. Треба взяти походні і полутать пайсці на гэты. Нават калі тут няма паўночнага зянняшча, ўсё роўно трэба ісці паля і лутацца.
Ху-ху-ху. Так, дровы тут есть, коли что. Так, ежи краху есть. Добро. А под ложком тільки кордонне скриня, добре. А ложку нічого. Так, вот я глядел. Thank you. Все. Фотоздымочный аппарат есть. Зараз будем селфи робить. Канистр, добро. Так, идем в соседний блок. Не, ну на дворе это сприяе, как было зянне паўночнае, чаму его нема? Bloody Note. О, I'm not sure I спальный can use мех. much more. Добре. Спальный мешок заўсёды корисны. Все? Все. Недзе кохкаюць. А дзе яны кохкаюць? Мой холера. Ну що, як тут наша водиця? «28». Так, зрозуміло. Давай мы поглядзім у інвентар, гэта можна знішчыць. Ну што, трэба нешта браць. 12,6, это у нас полкіло I wonder if I can drop any of this gear. фотопаперы. Так, больше нічого у нас нема з ежы. Што можна з'есці, о, да рэчы. Так, гэта давай есці. Так, ну што ў такім выпадку будзем рабіць? Мы будзем лягаць спаць. Да рэчы,
Обов'язково заправим. Это мы скидаем сюда. Я так мяркую, что гэтую ночью у нас не будзе уже паўночнага ззяння, бо яно было уже. Так, як у нас тут 1,15. Ну, давай паспрабуем 2 літры, каб было. Так, тым часам кладземся на 2 гадзіны. І вось такім чынам зараз праверым ваду, калі не будзе ўжо паўночнага ззяння і зараз. О, питная вода, добра. Узялі. Так, ззяння нема. Ну, тады лягаем да ранку. Колькі нам там патрэбна. Каб трошки аднавіць сабе ХП. Так, уже без 15 час. Добра. Ужо лягчэй? Ужо лягчэй. Так, гэта, я лічу, трэба пакінуць тут. Як, дарэчы, і той спальнік, які мы знайшлі. 19% усяго. Так, што яшчэ мы можам скінуць? Дарэчы, як тут адчуваецца? Плюс 2 ўсяго. Так, чаму план такі ў нас? Таму што нам трэба паляваць, нам патрэбная ежа. Бліжэйшы воўк, ён даволі далёка ад нас знаходзіцца. Курва, ну мы, блядь, не вытрымаем. Мінус 40, ну. Па адчуваннях. Мінус 81 градус. Ну гэта пиздец нейкі. Як такое можна ператрываць? Нам трэба ваўкі, нам патрэбныя... Нам патрэбныя курпікі, тыя самыя, хаця б нейкая ежа. Яны там усё ўнізе. Гэта ўсё роўна трэба ісці, карыстацца... як яго... тросам. Вытрачаць свае сілы. Волі, я памятаю, колькі я тут знаходзіўся вось на гэтай вяршыні. Я тут ніколі не рабіў сабе базу, бо гэта бессэнсоўна. Жывёл нема. Ежы нема, апроч курпікаў. Температура надто холодно. Ось сколько мы бадзяемся. Полова температуры ўжо адляцела. А вытрачаць ХП я не маю права ніякага. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так. Пачакаем. Капец, за гадзіну, седзячы на гэтым, на спальніку. Тут одна стрелка. Тут дзе быў спальнік. Один хер. Так. Пробраться можно хотя бы. А, гэты рухавік не поднять. Стоите по ветру. Ну что, жрем? Жрем рогоз. Так, ветер послабился, добро.
але больш нічога. Мінус 28. Ха-ха. Так, чекать. Бляха. Давай почекаємо, добре. Так, для решти треба скинути води. Занадто шмат у нас є з собою покуль що. Мяне вымусілі працаваць на працы. Гэтыя людзі, якія працадаўцы, яны ўвогуле бессароўныя. Што яны робяць з людзьмі, га? Так, нам каб бадзяцца туды-сюды па гэтай мясціны, нам трэба мець на кішэні мінімальную колькасць цяжару. Каб лёгка падымацца і спускацца па гэтым тросе. Там, я памятаю, была шыпшына. Трэба яе сабраць. Молот! Ого! Я нават не ведаў, што тут молот маецца. Так, усё ў гаўне. Бяжым назад, інакш капаў будзем вытрашаць. I'm not sure I can carry much more. Так, дзед, хто паспее райдануць сёння Ралеф? Цябе ці я яго? Да, паглядзім. Паглядзім. Я не надта хачу затрымлівацца. Ужо 12:50. Мне б ужо пайсці, бо ёсць там па працы некаторыя пытанні, якія трэба зачыняць. Вось мінулая ноч. Мінулая ноч была добрая для гэтага, для бзяння, і ззяння не было. Шкада якая. Давайте яшчэ гэтую ноч пераседзім неяк. Толькі, мабыць, я сядзеў бы не тут. Вядома, што ў нас тут будзе. Вось так зробім. Вось так. Вось гэта ўсё. Вядома, гэта. Увогуле смецце. Так, добра, тут у нас нічога. 7 кубкаў, добра. Мы, дарэчы, не скарысталіся шпрыцамі, гэта выдатна. Так, па ежы ўсё кепска з ежаю. Інструменты. Інструменты. Сюды давай. Пакуль што так зробім. Гэтаму молоту тут няма што рабіць насамрэч, але... Вось, і... Трэба неяк вынесці з гэтай лакацыі гэты молот. Фальшфейры. Так, і тут, во. Та ёлы-палы, што адбываецца. І сюды. Так, і вось гэта так. Не, гэта я зараз буду рамантавацца.
Цёжа сюды. Так, сюды. Давай. Зараз будзе ноч. Зараз мы прыляжам на нейкі час. Ось, але лягаць спаць мы не будзем. Так, тут у нас што? Тут нам трэба нічога. Нічога не трэба, у нас засталіся вось скора. Скора. Можна, дарэчы, шкарпэты адрамантаваць яшчэ. Можна. Не абавязкова, але можна. Па 0,1. Гэта будзе 0,2 градуса ўсяго. Не, заўсёды гэта цікавіла. 38 хвілін яна будзе направляць шкарпэты. Ой. I'm starving. Усё. Добра, тут больш-менш цёпла. Тое, што я казаў, што халадно, яно не спраўдзілася. Тут можна спаць. Чакаць. Ззянне. Так, літаратура у нас ёсць? Нейкая пачытаць. Падаецца, я выгружаў яе. Я з сабой не цягнуў. Так і ёсць. Адпаведна, там де будзем. Давай ляжем, паспім. Будзем спадзявацца на тое, што з'явіцца ў нас паўночнае ззянне, а не з'явіцца, то ў такім выпадку халеразм. Завіруха. Все, што мяне чакае, гэта завіруха. Feels like night is coming. Наколькі я памятаю, тут будзе бункер. Недзе вось у гэтым баку, ці вось тут. Ну, карацей, памятаю, што на гэтай вяршыні недзе. Так, як ты там? Давай падвясі крыху. І лягаем на 3 гадзіны. Што ноч. Снег ідзе. Ну, не вельмі. Па сутнасці, толькі ў першую ноч, калі мы сюды ўваліліся, пролезлі праз печору, то было паўночнае ззянне. І ўсё. Мне ўражанне такое, памятаеце, мы 2 стрыбы, мабыць, сядзелі на ціхай рэчцы. Праз тое, што усялякія завірухі, драпежнікі. І ніводнага разу паўночнага ззяння не было. Во, тэмпература пайшла ўніз. -3. -4. Вось пра гэта я і казаў. Чаму ноччу не швэндаюся? Таму што ноччу трэба мець скіл, па-першае, ведаеш, усе гэтыя лакацыі ведаць. А па-другое, як табе патлумачыць? Ну, па-першае, у завіруху такую хер ты паходзіш. Ты ж можаш хадзіць толькі калі на дворе добра. А вось, і мы ўсё роўна ходзім, хочаш ты таго или ці не хочаш. Так, а вось тут ложак ёсць. Можа не выкарыстоўваць, каб не вытрачаць ХП. Чакаем 2 гадзінкі. Ну, карацей, я гэта раблю зрэдку. Таму што мне нязручна. Можу згадаць, як мы бадзяліся ўначы, калі шукалі той жа ж бункер
на лакацыі, як яго лакацыя называлася Уцешная даліна. Во. Дзе нам такіх дроў далі. Што, мы гадзінку паспім? Ну, хаця б на паўгадзінкі ўключы нам паўночнае ззянне, калі ласачка. Ну, што табе? Гэта ж табе нічога не каштуе. Усё. Раніца. Прыйшла раніца. Я мяркую, што ў такім выпадку мы будзем чакаць ззяння ўжо на наступным стрымы. Так, у нас галоўная задача зараз будзе гэта спусціцца, упаляваць таго ваўка, прынесці мяса сюды, каб мы маглі тут спакойна сябе спачываць і хіляцца. Вось, і пры гэтым чакаць паўночнага ззяння. Ну, аднаго ваўка нам павінна хапіць на адзін дзень. Толькі есць ды спіць. Ну, з гэтым нічога не зробіш, на жаль. Усё, лягаем спаць, на гэтым будзем скончваць. Хадзем у рэйд. Быў Раліф учора ў нас. Сёння ён адзіны, хто стрыміць, значыцца мы да яго. Як заўсёды падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымліваць Украіну. Заўтра мусіць быць стрым, так, усё атрымаецца. Усё без змен, але ж, падаецца, на гэтым тыдні кожны дзень атрымліваецца. Вось, так што будзем бачыцца шторанак. Вось. І што яшчэ хацеў дадаць? Та, ў прынцыпе, ўсё. 2 разы будзем стрыміць на гэтым тыдні. Long Dark. Вось, так што наступны у нас стрым будзе цяжкі, насамрэч, бо лакацыя абсалютна не спрыяе. Вось, нашаму выжыванню нам трэба будзе толькі аднавіць неяк сабе ХП. Але калі мы пойдзем уніз паляваць гэтага ваўка, то вы разумееце, што мы страцім ХП праз тэмпературу. Вось, і піпец. Вось гэта дылемка. Там быў аленішча ўнізе. Ну, добра, паглядзім. На наступным стрыме будзем вырашаць. Усё, усім пакуль. Заўтра будзе іншая гульня. Яшчэ не вырашу якая, але будзе. Так што усім добрага дня. Пакуль.